Біблія для маленькіх. Новы запавет. Вера сотніка. Калі Ісус зышоў з гары, то накіраваўся ў бліжэйшы горад. Вялікі натоўп сабраўся, каб пабачыць яго. Адзін сотнік сказаў: «Господ Ісус, мой слуга моцна захварэў, дапамажы яму, калі ласка». Ісус адказаў: «Я пайду ў твой дом і аздараўлю яго». Сотнік узрадаваўся. «Ты можаш не ісці ў мой дом, скажы толькі слова, і мой слуга будзе здаровы». Ісус здзівіўся. «Я ніколі не бачыў людзей з такой моцнай верай». Потым ён сказаў сотніку: «Ідзі, твой слуга ўжо здаровы». Сотнік пабег дадому. Ён вельмі ўзрадаваўся, калі ўбачыў, што слуга сапраўды здаровы.